Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії працює Олександр Гамоля. Глядіться у гэтым выпуску. Першачарговая увага бяспецы. Супрацоўнікі міліцыі распачалі праверку сельгаспрадпрыемстваў. Тэхнічная рэвалюцыя ў камбайнабудаванні. Гомсельмаш распачаў выпрабаванні новай мадэлі камбайна на газаматорным паліве. Свята працы, маладосці і сяброўства. Сёння адзначаецца дзень студэнцкіх атрадаў. У бліжэйшыя 10 хвілін пра гэта і іншае больш падрабязна. Супрацоўнікі міліцыі распачалі праверку прадпрыемстваў аграпрамысловага комплексу. Штодзённыя рэйдавыя мерапрыемствы праводзяцца згодна з адпаведным даручэннем прэзідэнта Беларусі. Праваахоўнікі будуць уважліва сачыць за выкананнем правілаў дарожнага руху і перавозкі грузаў, выяўляць наяўнасць фактаў махлярства і крадзяжоў паліва. Проверки проводятся без попереджения, у тем лику в выходные дни. В случае выявления недостатков в аграрном комплексе сотрудники милиции будут проводить проверку, выяснять досконально и точно, доходить до самых низов, кто виноват в сложившейся ситуации. И уже исходя из заключения проверок, мы будем привлекать или же не привлекать к ответственности лиц, ответственных за данное направление деятельности. Гомсельмаш распачаў выпрабаванні новай мадэлі збожжаўборачнага камбайна, які працуе на газаматорным паліве. Камбайн унікальны не толькі для Беларусі, але і для сусветнай практыкі ў цэлым, бо ніхто раней не выпускаў сельскагаспадарчую машыну на газавым паліве. Канструктары лічаць гэтую распрацоўку перспектыўнай, газ істотна танней дызельнага паліва. Аднак будучыню машыны спецыялісты пакуль ацэньваюць стрымана, да ўвасаблення ідэі ў жыццё доўгі шлях. Для запраўкі прама ў полі патрэбна адпаведная інфраструктура. Непростым з'яўляецца і пытанне бяспекі працы. Неабходна высветліць, як павядзе сябе рухавік і іншыя вузлы ва ўмовах жніва. Разработка выполнена с использованием инновационного фонда Гомельского облсполкома. Чем интересен газ? Это, во-первых, более экологичное топливо, то есть выхлопы снижены на 70%, сегодня соответствуют тем требованиям, которые еще будут введены в Евросоюзе только с 2019 года. И второе преимущество, все-таки сжатый газ, дешевле, чем дизельное топливо, более чем в два раза. В России достаточно много газа добывается, и он доступен сегодня, и газовых станции есть. Там такая машина может иметь место и будет востребована. Здымачная група японскай тэлевізійнай карпорацыі NHK разам з жыхарамі Фукусімы наведала Хойніцкі район. Госці азнаёміліся з работай па пераадоленні наступстваў Чарнобыльскай катастрофы. Сваімі ўражаннямі яны падзеляцца ў дакументальным фільме, прысвечаным нашаму рэгіёну. Дмітрый Котаў з падрабязнасцямі. У Хойніцкім районе членов японской делегации тікають усе – от вытворчості продукции до меркования самих жихаров об ситуации на забрудженных территориях. Первый пункт у программе визиту – Полесский вытворчий участок открытого акционерного товариства «Мілкавіта». Пытанням радиационной безопасности на предприемстве особливая увага. У сутки на перепроцовку поступает до 200 тонн молока и 500 сыроватки. Денежная строгий трехступенчатый контроль на этапе приемки сыровины, подчас вытворчего процессу и на выходе готовой продукции. Начинается входной контроль с молока, сырья. Молоко поступает, мы определяем его качество и дальше пускаем его на переработку. Идет сортировка, допустим, на сырце. Значит, молоко сортируется по радиологическим показателям, микробиологическим, ну и физико-химическим показателям. Наступный объект – Стралишевская средняя школа имя Владимира Маршанки. На базе этой установы працует Центр практичной радиологичной культуры. Его головная мета – повышение экологичной эдукации и ведов детей, которые проживают на забруженных территориях. Для замежных гостей школьники провели презентацию про методы радиационной безопасности, а так само на специальном обсталяванні проверили продукты харчавання мясцовай вытворчасці. Дарэчы, подобные визиты не з'являюцца однобаковыми. Двое навучэнцаў Стралічаўскай школы сёлета наведали краину у заходящего солнца. Попали мы туда благодаря профессору Токийского университета господину Андо. Он решил провести конференции в 4 разных городах для того, чтобы люди более тянулись к данной теме, чтобы не боялись. Услышали много чего интересного и смогли рассказать о том, как мы правильно питаемся здесь, то, что нам не нужно бояться.
Каб распаўсюдзіць інфармацыю на больш масавую аўдыторыю, японскія журналісты створаць дакументальны фільм аб сваім падарожжы ў Беларусь. О жизни в Беларуси, в частности в Хойнікском районе, я практически ничего не знала. Однако, увидев своими глазами, что сегодня здесь сделано, сильно впечатлилась. Особенно проводимой работой по обучению детей радиологической безопасности. У нас люди в Фукусиме, несмотря на то, что прошло уже длительное время, до сих пор напуганы. Это в основном от незнания. Мы сделаем документальный фильм, задача которого – проинформировать наших жителей о ситуации в Беларуси. И главное – успокоить. Дмитрий Котов, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель», Хойницкий район. Лепш папярэдзіць, чым лечыць. У Гомелі працягваецца інфармацыйна-адукацыйная акцыя па прафілактыцы хвароб сістэмы кровазвароту. Нагадаем, з такой ініцыятывай выступілі гарадскія цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і цэнтральная гарадская паліклініка. Падчас правядзення акцыі ўсім жадаючым спецыялісты вымяраюць артэрыяльны ціск і дадуць кансультацыі па прафілактыцы захворванняў, здаровым харчаванні і рухальнай актыўнасці. Можна будзе даведацца пра свой індэкс масы цела і атрымаць навыкі самастойнасці вымярэння ціску. Першае падобнае мерапрыемства пройдзе заўтра з 14 да 16 гадзін на цэнтральным рынку. У гэты час 9 жніўня акцыя адбудзецца ў супермаркеце па адрасе Сухога 2. 16 жніўня таксама з 14 да 16 мерапрыемства пройдзе ў супермаркеце па вуліцы Мазурава 79. 23 жніўня з 11.30 да 13 гадзін наведвальнікаў чакаюць у корпусе завода кіравання «Гомсельмаш». Апошняе ў гэтым месяцы мерапрыемства запланавана на 30 жніўня. З 14 да 16 акцыю правядуць ва універмагу «Гомель». Сёння ў Беларусі адзначаецца адзіны дзень студэнцкіх атрадаў. У Гомелі яго адзначылі ўшанаваннем лепшых байцоў і камандзіраў, мітынгам і правядзеннем дыскусійнага клуба. З актывістамі руху сустрэўся Алег Сінцюроў. Непасрэдна першыя студэнцкія атрады стварылі ў весну 59-га. Яшчэ праз 4 гады ва Уральскую вобласць Казахстана выехаў першы беларускі студэтрад, байцамі якога сталі 2,5 тысячы чалавек. Прычым трапіць у яго можна было толькі па конкурсе. У гэтым за мінулы час, дарэчы, змянілася няшмат. У атрад гомельскіх студэнтаў, які сёлета працаваў ва ўсерасійскім дзіцячым цэнтры «Арлёнак», конкурс складаў 10 чалавек на месца. Работа дала в першую чаргу опыт, потому што это был первый самастаятельна заработаны деньги, новые знакомства, знакомства в «Арлёнке», потому што там вожатые приезжали из России, со всех регионов России работать. І з некаторымі вожатымі мы да сих пор общаемся. Адна з задач студатрадаў – працоўная адаптацыя студэнтаў з магчымасцю атрымання першых заробкаў. За межамі Беларусі яны складаюць да 800 рублёў. У нашай краіне ў сярэднім каля 200. Хоць тут шмат залежыць ад профілю атрада. Непасрэдна ў Гомельскай вобласці ёсць свая спецыялізацыя – работа ў сельгаспрадпрыемствах. Это уборка урожая, зерноток, все, что связано с сельским хозяйством. Как раз вот август и начало сентября – это те пиковые месяцы, когда основная масса молодежи у нас подключается к судотрядовскому движению. Но уже на сегодняшний день более 1500 человек уже отработали в студенческих отрядах. Это и выездные отряды за пределы Республики Беларусь, и строительство атомной электростанции. Также у нас трудятся отряды на строительстве нашей детской областной клинической больницы. Пачынаючы з 1963 года, студэнты пачалі працаваць не толькі на будаўнічых аб'ектах, але і педагогамі ў школах, праваднікамі на чыгунцы, прадаўцамі ў крамах і нават займаліся рыбалоўствам. Зараз усё больш значнае распаўсюджванне атрымліваюць валанцёрскія атрады. Іх задача – добраўпарадкаванне тэрыторыі і аказанне бясплатнай дапамогі ўсім, хто мае патрэбу, ад выхаванцаў дзіцячых дамоў да ветэранаў. Это не за рублём пашлі людзі. Это на самом деле люди работают в плане действительно искренне душевного отношения к тому, что они делают. Уход за этими ветеранами, помощь там, им, за больными, там, за детскими домами – это здорово. Негледзячы на тое, што беларускі студатрадаўскі рух мае больш як 50-гадовы вопыт, пэўныя праблемы застаюцца. Сёлета, напрыклад, абласная арганізацыя БРСМ выступіла з прапановай унесці змянення ў заканадаўства, што рэгулюе стварэнне атрадаў. У некаторых момантах яно настолькі складанае, што на месцах асобныя атрады проста не паспяваюць своечасова сфарміраваць. Сярод пытанняў, якія таксама гучылі падчас работы дыялог клуба, вяртанне да адзінай судатрадаўскай формы і стварэнне сістэмы льгот і заахвочванняў для лепшых байцоў і камандзіраў. Яшчэ адна ідэя, якая ўжо агучвалася, але пакуль ніяк не рэалізуецца – стварэнне пастаянна дзеючай памятнай экспазіцыі. У дзень беларускіх студэнцкіх атрадаў у Гомелі зноў звярнуліся да ідэі стварэння музея студатрадаўскага руху. Экспанаты ёсць, у тым
земляку вельми редкие. Передать их готовые как ветераны руху, так и сучасные бойцы. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. Далей у эфіры спартыўны агляд. З навінамі спорту вас пазнаёміць Максім Савін.